Ад інклюзіўнай школы да інклюзіўнага горада. Унікальны для Беларусі праект рэалізавалі ў Новаполацку. У сярэдняй школе нумар 8 запусцілі ліфт. Тут таксама запрацаваў клас дыстанцыйнага навучання. На адкрыцці важнага сацыяльнага аб'екта пабывалі нашы карэспандэнты. На календары сакавік, а для Данііла Савёнка сёння нібыта 1 верасня. Урокі для яго пройдуць не дома, а ў класе разам са сваімі равеснікамі. Пра такое вяртанне Даніку заставалася толькі марыць. Спецыяльны чып і дзверы ліфта адкрыты, а значыць трапіць на любы паверх зараз для яго не праблема, не тое, што было раней. Я обучался в 8-й школе, в начальных классах был в школе, потом я вырос, скажем так, и уже не было возможности с друзьями общаться, учиться в школе. И вот уже появился проект, и появилась некая надежда на то, что я смогу обратно вернуться в школу. Работы па будаўніцтве ліфта ў школе пачаліся летась у канцы жніўня. Узвялі трохпавярховую прыбудову, устанавілі кабіны. Адкрыццё аб'екта стала доўгачаканай падзеяй для тых, хто па стане свайго здароўя раней не мог наведваць заняткі. А такіх у школе 30 вучняў з асаблівасцямі фізічнага развіцця. І яшчэ 35 дзяцей атрымліваюць карэкцыйна-педагагічную дапамогу. Будаўніцтва ліфта стала магчымым дзякуючы праекту ад інклюзіўнай школы да інклюзіўнага горада, які рэалізуецца ў Новаполацку ўжо другі год за сродкі Еўрапейскага Саюза. У яго рамках у школе запрацаваў клас дыстанцыйнага навучання. Проект должен прежде всего снять барьеры, социальные барьеры и барьеры в мировоззрении и в социальном понимании. Вы сегодня меняете свой мир, вы меняете свою школу. Проект рано или поздно заканчивается, остаются инфраструктурные изменения, но остаетесь вы с вашим мнением и с вашим мировоззрением. Следующим шагом мы планируем уже обустройство элементами безбарьерной среды нашего оздоровительного лагеря, который позволит этим ребятам, особенным ребятам, наравне со своими сверстниками проводить время на каникулах. И, конечно, мы это делаем для того, чтобы у всех детей, без исключения, были равные возможности для реализации своего творческого потенциала. Работа па адаптацыі асяроддзя да адукацыйных патрэб дзяцей з асаблівасцямі развіцця прадоўжыцца. Ужо ў бліжэйшыя месяцы на тэрыторыі школы пачнецца будаўніцтва безбар'ернай спартыўнай пляцоўкі. Інна Кірыенкава, навіны Новаполацк.